Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вами ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – доказ любові. У майго бацькі былі праблемы з сэрцам. Ён перанёс 2 аперацыі. Спачатку шунтавання, потым перасадку донарскага органа. Мне было цікава знайсці інфармацыю пра доктара, які яго апераваў. У сетцы быў артыкул пра яго. Уважліва прачытаў пытанні журналіста і яго адказы. Адна з думак мне вельмі блізкая. Не люблю тлумачыць відавочныя рэчы. Вось і для мяне гэта вельмі сумны занятак. Мы ўвесь час камусьці штосьці паўтараем і даказваем. У краме, перш чым пачуць голас касіра, я кажу: пакет патрэбны, не патрэбны, бонусная карта ёсць, няма. Шкадую жанчыну. За цэлы дзень ад такіх паўтораў можа забалець язык. Канешне, чалавек на працоўным месцы. Гэта абавязак, ускладзены працадаўцам. Ад яго выканання залежыць заробак і стаж. Але ёсць іншыя, больш важкія прычыны нашых паўтораў і доказаў. Ты аднойчы нарачонай кажаш «кахаю» і на працягу жыцця жонцы даказваеш свае словы. Падчас хрышчэння абяцаеш Богу служыць добрым сумленнем і ў штодзённасці даказваеш гэта на справе. Як не дзіўна, але Бог увесь час нам штосьці тлумачыць, даказвае, паўтарае. Навошта? Таму што любіць. Таму што гэта і ёсць клопат. Гэта для мяне стала адкрыццём. Ці не стамляецца Господ паўтараць відавочныя рэчы, тлумачыць, даказваць? Не. Таму што ў гэтым дабраславенне для нас, нават калі мы не разумеем гэтага. Адным з самых важных доказаў Божай ласкі з'яўляецца любоў. Таму мы і ўзнімаем тэму «Доказ любові». Чаму для Паўла было важна сказаць пра Божую любоў? Таму што любоў – лепшы адказ Бога на пытанне чалавека «Ці збаўлены я?». У кантэксце вывучэння паслання да рымлянаў мы разумеем, што Павел сутыкаўся з сумневамі людзей у царкве. Магчыма, падчас штодзённай навалы людзей ён неаднойчы чуў гэта пытанне ад хрысціянаў. Наш урывак – яго аргументы. Рымлянам 5 раздзел, вершы 6 па 11. Давайте паспрабуем успрыняць гэты ўрывак як гісторыю, якую апостал распавядае пра сябе. Бо Христос, калі мы былі яшчэ слабымі, у вызначаны час памёр за бязбожных. Бо за праведнага наўрад ці хто памрэ, хіба за добрага можа хто і адважыцца памерці. А Бог сваю любоў да нас даводзіць тым, што Христос памёр за нас, калі мы былі грэшнікамі. Дык тым больш цяпер, калі мы апраўданы крывёю ягонай, збаўленыя будзем праз яго ад гневу. Бо калі, будучы ворагамі, мы пагадзіліся з Богам праз смерць Сына Яго, шмат больш пагадзіўшыся будзем збаўленыя праз жыццё ягонае. І не толькі гэтае, але таксама хвалімся Богам праз Господа нашага Ісуса Хрыста, праз якога мы атрымалі цяпер прымірэнне. Калі коратка, Ён – сутнасць любові і ласкі, мы – яго праца. Павел – не выключэнне. У першым пасланні да Цімафея, у першым раздзеле ён называў сябе першым з грэшнікаў. Лепш было б перакласці найбольшы. У першым пасланні да Карынфянаў, у 15 раздзеле ён піша, што ён неданошанае дзіця, выкідак. Іншымі словамі, у яго не было сіл самому выжыць. Такім чынам, Павел – грэшнік, у якога не было шансаў самастойна змяніць сваё становішча. Будучы апостал, не можа забыць дарогу ў Дамаск. Ён ішоў, каб здзейсніць аблаву на хрысціянаў. У яго была ўлада, усе паперы, людзі. Святло і голас з нябёсаў усё змянілі. І Ісус выйшаў насустрач свайму ворагу, ворагу сваёй царквы. Павел спытаў: «Хто ты?»
што загадаеш мне рабіць? На першае пытанне апостал атрымаў адказ адразу: «Я Ісус». З другім прыйшлося чакаць. Аднак мы з вамі ведаем, што вучань Ананія перадаў Паўлу словы Господа, што місія яго прапаведаваць народам, царам, юдэям. Дарэчы, пытанні Паўла дапамога нам у вывучэнні Бібліі, у пошуку свайго паклікання, у планаванні кожнага дня. Мы з вамі возьмем гэтае пытанне, каб растлумачыць і наш урывак. Такім чынам, ён. Хто ён паводле нашага тэксту? Вельмі лёгка адказаць на гэта пытанне, перачытваючы словы Паўла. Той, хто памёр у прызначаны час. Той, хто памёр за грэшніка. Грэх наш, смерць яго. Той, хто памёр за грэшніка пакутліва. Мы апраўданы крывёю ягонай. Бог паказаў нам сілу сваёй любові. Як? Па думцы Паўла, Господ мае справу з дрэннымі людзьмі. Бог сваю любоў да нас даводзіць тым, што Христос памёр за нас, калі мы былі грэшнікамі. Гэта вельмі важна, таму што так шмат няпростых людзей вакол нас. Школа, універсітэт, праца, суседзі, сваякі. Але вы ведаеце, сябры, мы не павінны прыгадваць Каіна, Ахана, Ахава, Манасію, Навуходоносара, Амана. Я павінен падысці да люстэрка і падумаць пра сябе. Павел падкрэслівае, кім мы былі: слабымі, нямоглымі выратаваць сябе, грэшнікамі, ворагамі Бога. Кім мы сталі? Новымі людзьмі. Сустрэча з Христом змяніла ўсё: нашы думкі, словы і паводзіны. Чаму? Бог дакрануўся да сэрца. Мы жывы доказ пераменаў. Мы лепшы адказ на пытанне, хто ён? Бог цудаў. Ён даказаў сваю любоў і падзяліўся з намі ёю. Такім чынам, мы. Што рабіць нам паводле нашага тэксту? Мы чытаем. І не толькі гэтае, але таксама хвалімся Богам праз Господа нашага Ісуса Хрыста, праз якога мы атрымалі цяпер прымірэнне, піша апостал. Жадаю звярнуць увагу на выраз «хвалімся Богам». Ён мае два значэнні – хваліцца Богам і мець пахвалу ад Бога. Павел піша, а мы чуем: услаўляць Бога вуснамі добра, услаўляць Бога справамі лепш. Думка Паўла: нам варта казаць і жыць так, каб Бог быў задаволены. Прыгадайце пасланне да Эфесцаў 2:10. Бо мы твор ягоны, створаныя ў Хрысце Ісусе на добрыя ўчынкі, якія Бог загадзя прыгатаваў, каб мы ў іх хадзілі. Мы святло, соль, ліст Христовы, слодыч Христовая. Як быць і заставацца такімі? Нядаўна перачытваў пасланне да каласянаў. Там ёсць, на мой погляд, дзве яркія думкі. Яны для мяне адказ на гэта пытанне. Трэба пакінуць сваё сэрца ісціне і Христу. Ісціна. Да каласянаў 1 раздзел, вершы 5 і 6. Дзеля надзеі, якая вызначана нам у небе, пра што вы раней чулі ў слове праўды Евангелія, якое ёсць у вас, як і ва ўсім свеце, і дае плод, як і між вамі з таго дня, як вы пачулі і пазналі ласку Божую ў праўдзе. Для чаго Господ даў нам ісціну? Каб яна жыла і давала плод. Христос. Да каласянаў 1 раздзел, вершы 17 і 18. І ён ёсць перад усім, і ўсё ў ім стаіць, і ён ёсць галава цела, царквы. Ён пачатак, першародны з мёртвых, каб быць яму ува ўсім першым. Для чаго Христос уваскрэс? Каб быць ва ўсім першым. Сённяшняя гутарка была пра яго і пра нас. Бог на справе даказаў нам сваю любоў. У гэтым прыклад. І мы можам даказаць сваю любоў яму і іншым. Любов Христова, яна як сонца, што зяе в небе над усёй землёй. Любов Христова, што параўнацца з
смогло б у свете с любовью той. Любовь святая, любовь Христа, яна завсёды со мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Любов Христова там на Голгофе умирал Збавитель за грешных нас. Любовь Христова по путах тяжких от страшной доли Христос нас спас. Любовь святая, любовь Христа, яна завсёды со мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Любовь Христова, яна і сёння да сябе всіх кліча. Прыйдзі цяпер, ідзі да Ісуса, спяшайся хутка, пакуль адкрыта да Бога дзвер. Любовь святая, любовь Христа, яна завсёды со мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вяла. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага, беражы вас Бог.